Былы амбасадар Беларусі ў Славаччыне Ігар Ляшчэня знайшоўся ў изолятары на Акрэсціна пасля обшуку, які прайшоў у яго дома 11 жніўня. Чаму палітык там, з чым яго вінаваціць, невядома. Гаспадарства для вас працуе Всеволод Шлыкаў, а вы глядзіце Белсатзум. Не пусціць Клайпеда, поедем у Мурманск. ЗША ўвялі новыя санкцыі супраць Беларускаліі ў панядзелак, а наступствы бачым ужо сёння. Канкурентназдольнасць беларускіх калійных угнаенняў у выпадку перарыентацыі, і калі Расія не пойдзе на сур'ёзныя саступкі, на сур'ёзныя льготы, то яна будзе зніжана. Гадавіна жаночых маршаў, што прыпынілі адкрыты гвалт на беларускіх вуліцах. Когда мы взялись за руки, я понимала, что вот нервное такое состояние, и нам было страшно, не только у меня. А также мы держались, я понимала, что эта вот дрожь, она пробирала всю нашу цепочку. Міністр транспарту і камунікацыяў Літвы Маріус Скодзіс абвесціў, што ад снежня Літва не будзе прымаць у свае парты грузы Беларускалію. Гэта вынік абвешчаных у панядзелак санкцыяў ЗША. Уласна, ў снежні яны ўвойдуць у моц. Але выкруціцца рэжым яшчэ неяк можа, хіба што ёсць ідэі пастаўляць грузы, да прыкладу, цераз Мурманск, як бы гэта не гучала, але нібыта нейкі сэнс ёсць, якім чынам улады змогуць абысці чарговыя санкцыі. Паразмаўляем з эканамічнай аглядальніцай Тацянай Манёнак. Добрый дзень. Добрый дзень. Гэтая навіна пра адмову літоўскага боку перавозіць беларускія калійныя грузы ад снежня, бо, маўляў, могуць трапіць праз другасныя санкцыі. Дык з беларускага боку атрымліваецца нічога дрэннага і няма. Мы ж ужо месяцаў так 9 пагражаем Літве забраць грузы з Клайпеды, павезці праз Расію. Значыць, Беларусі гэта не страшна, правда? Не зусім так. Справа ў тым, што я хочу нагадаць, што беларуская калійная кампанія, якая з'яўляецца трейдерам Беларускалія, яна доўга будавала сапраўды эфектыўную лагістыку. Праз Літву гэта самы кароткі шлях, гэта самая эфектыўная лагістыка. Беларускалій стаў уласнікам 30% акцый тэрмінала профільнага Клайпедскага порту. Яны мелі фрахтавую кампанію разам. Усё гэта стварала канкурентназдольнасць беларускай прадукцыі на сусветных рынках. А БКК, беларуская калійная кампанія, яна экспартуе калійныя угнаенні беларускія больш чым у 100 краін свету. Таму гэта вельмі важны, лагістычны і вельмі эфектыўны маршрут. Вось таму трэба разумець, што відавочна, што пад уздзеяннем санкцыяў беларускі бок і беларуская калійная кампанія будзе імкнуцца ўсё ж такі выканаць свае дамовы з крупнейшымі партнёрамі, перш за ўсё і Кітаем, і Індыяй. Гэта асноўныя пакупнікі беларускіх калійных угнаенняў. Таму яна будзе шукаць нейкія магчымасці ў любым выпадку выканаць гэтыя кантракты. На гэтым сваім 8-гадзінным бенефісе Александр Лукашенко казаў, што вось ужо все гатова практычна, дамоўленасці ёсць, мурманскія парты, маўляў, даюць нейкую зніжку. Але так, на просты розум палічыць, да Клайпеды каля 600 кіламетраў, так, на аўтамабілі, а да Мурманска 4-5 нават разоў болей, бо на чыгунцы будзе яшчэ даўжэй. Наколькі гэта рэалістычна і ці не будзе стратаў большых ад гэтага? Справа ў тым, што ў кастрычніку мінулага году беларуская калійная кампанія ўжо апрабіравала гэты маршрут. Яна паставіла, правда, не інфармавала, які аб'ём угнаенняў быў пастаўлены. Тым не менш, яна заявіла аб тым, што тэрмін пастаўкі быў скарочаны ў 1,5 разы. Зноў жа, камерцыйная эфектыўнасць гэтага праекта пакуль што невядома, пілотна гэтага праекту паставак. Тым не менш, апрабацыя такая была. Справа ў тым, што ў гэтай сітуацыі беларускаму боку нічога іншага не застаецца, таму што, канешне ж, ёсць профільныя тэрміналы ў портах Усть-Лугі. Але ж там пакуль што няма дадатковых магутнасцей, каб перавальваць беларускі калій. Таму застаецца вось гэты шлях праз порты Мурманскай вобласці. Гэта так называемы паўночны марскі шлях расійскі. Пакуль што вось гэты
гэты маршрут ён мае свае плюсы. Справа ў тым, што сапраўды, калі пастаўляць сваю прадукцыю, напрыклад, у Індыю ці Кітай, тэрмін пастаўкі ён будзе скарочаны прыкладна сапраўды ў 1,5 разы. Але пакуль што гэты шлях, ён не зусім падрыхтаваная інфраструктура. На 3 месяцы гэты праход замярзае. Патрэбны дадатковыя магутнасці, каб разбіваць гэты лёд на гэтым шляху і так далей. Сапраўды, Мурманская вобласць уже заявила тым, што яна гатова даваць пэўныя зніжкі для беларускіх гнаенняў калійных, беларускіх грузаў наогул. І я так разумею, каб нейкім чынам заахвоціць, а любы порт будзе імкнуцца нарасціць магутнасці, будуць дадатковыя пэўныя зніжкі. Тым больш, што вось гэты паўночны шлях марскі расійскі, ён дае зніжкі на пэўныя там мілі і так далей. І сапраўды Расія зацікаўлена тым, каб падвысіць грузапаток праз гэты шлях. А ў мінулым годзе, здаецца, каля 33 мільёнаў тонн грузаў было перавалена, але транзітных зусім не шмат, крышку больш, чым 200 000 тонн. Вось беларускія грузы, гэта і будзе той жа транзіт. Я яшчэ хочу раз нагадаць, што калій, які ў экспарце беларускім займае каля 10%, вельмі важны вось такая крыніца валюты для беларускага бюджэту. Беларуская калійная кампанія, якая сёння з'яўляецца, можна казаць, лідарам на сусветным рынку калійных угнаенняў, конечно ж, доля яе там па розных ацэнках каля 16-20%, яна ўсё ж таки будзе імкнуцца захаваць гэту долю. А, конечно ж, канкурэнтназдольнасць беларускіх калійных угнаенняў у выпадку перарыентацыі, і калі Расія не пойдзе на сур'ёзныя саступкі, на сур'ёзныя льготы, то яна будзе зніжана. Калі казаць пра санкцыі, расійскі бок ужо выказваў занепакоенне пастаўкамі нафты. Маўляў, баяцца трапіць пад другасныя санкцыі амерыканскія, пастаўляючы нафту. А то бок, калі пойдзе беларускі калій праз Мурманск, яны не баяцца другасных санкцыяў. Можа ўзнікнуць шмат пасрэднікаў на шляху экспарту беларускіх калійных угнаенняў. Справа ў тым, што рынок зацікаўлены ў угнаеннях сёння. Рынок расце сёння. Любая краіна не зацікаўлена ў росце кошту на калійныя угнаенні. І таму нейкім чынам, вось калі ёсць попыт, то вось ён будзе нейкім чынам выконвацца, ён будзе і беларускія угнаенні могуць папасці на рынкі сусветныя праз нейкія кампаніі-пасрэднікі. Тут вельмі цяжка казаць аб нейкіх, якія схемы могуць быць ажыццяўлены, але ж у любым выпадку гэтыя спробы будуць рабіцца. Справа, што тычыцца нафты, вы казалі, у любым выпадку, мне здаецца, на мой погляд, нягледзячы на заявы гэтых буйных кампаній расійскіх, тым не менш, як мне здаецца, афіцыйна аб гэтым не сказана, нейкія схемы паставак нафты на нафтан, яны знойдзены. Так як вы кажаце, праз драбнейшыя, не дзяржаўна, праз драбнейшыя кампаніі, але тым не менш, чым болей пасярэднікаў, тым, адпаведна, большы будзе кошт. Я кажу гэтым цяпер пра калій. Ці сёння Светлана Георгіевна Ціхановская в Норвегії знаходзіцца, там, натуральна, гаворка пра кампанію Яра пойдзе, которая спачатку была такая занепакоеная ціскам на рабочых, пасля стала менш занепакоеная, але пасля гэтых амерыканскіх і іншых санкцыяў супраць Беларусь-Калію, ці і Норвегіі не скажуць, не знойдуць і не будуць шукаць іншага пастаўніка калійных угнаенняў, ці не адмовіцца ад беларускага калію? Справа ў тым, што я яшчэ раз нагадаю, што буйнейшыя пакупнікі беларускіх калійных угнаенняў гэта Індыя, перш за ўсё Кітай, Індыя, а вось Бразілія. Бразілія гэта спотавы рынок. Калі з Індыяй і Кітаем БКК дамаўляецца аб доўгатэрміновых кантрактах і нейкай фіксіраванаму кошту, то Бразілія гэта спотавы рынок, там вельмі высокая маржынальнасць паставак, таму што рынок растучы, пасля пандэміі рынок расце, кошты павышаюцца. Таму адзін з самых выгадных рынкаў для, канешне, БКК гэта бразільскі рынок. Вось, і таму, конечно, калі Норвегія адмовіцца, гэта сур'ёзна дастаткова, але ж гэта не такая вялікая трагедыя. Справа ў тым, што сёння на хвалі уздыму калійнага рынку, па падвышэнню коштаў на калійныя угнаенні, магчымасці пераразмеркаваць гэтыя аб'ёмы, яны ёсць.
То бок, як заўсёды, як часцяком бывае, пашанцавала з кан'юнктурай. Але так у бліжэйшай перспектыве мы ўвесь час чуем, што, маўляў, гэтыя заходнія санкцыі б'юць па простых рабочых, так? І ці, на ваше меркаванне, што будзе в бліжэйшай перспектыве адбывацца на Беларускалі? Ці рабочыя сапраўды адчуюць падаражэнне коштаў паставак, так? Ці нейкія праблемы сапраўды закрануць Беларускалі? Ці гэта, як вы кажаце, паколькі кошты сусветныя растуць, ёсць іншыя рынкі, хоць так цяжка, канешне, па глобусе уявіць, як з Мурманска ў Бразілію пастаўляць выгодным акупальным чынам нейкую прадукцыю, але вось, як бы, калі можна папрасіць вас пра такі прагноз, што будзе адбывацца з самім Беларускалем і ці гэта закране рабочых простых? Сапраўды вы правильно сказали, што кан'юнктуры пашэнціла у гэтым годзе. Напрыклад, беларускі экспорт ледзь на трэць падвысіўся у грашовым вымярэнні, так? Вось, і калі, канешне ж, таксама у ліку той прадукцыі, якая сёння сур'ёзным, такім сур'ёзнай крыніцай валютных паступленняў для Беларусі. Я так назіраю за сітуацыяй на буйнейшых прадпрыемствах Беларусі цяпер. Беларускія ўлады імкнуцца і робяць усё магчымае для таго, каб падвысіць заробкі тых же рабочих на тым жа Гродна-Азоце і на Беларуськалі. Справа ў тым, што Беларуськалі зарабляе грошы, але ж львіная доля вось гэтых валютных паступленняў, яна застаецца ў беларускім бюджэце, ідзе ў беларускі бюджэт. І таму у гэтай сітуацыі, каб нейкім чынам не дапусціць незадаволенасці і праблем, вось этой сітуацыі, беларускія ўлады будуць рабіць усё для таго, каб не дапусціць зніжэння заробкаў на Беларуськалі і на буйнейшых прадпрыемствах Беларусі. Там нейкая тарыфная сетка мяняецца, там нейкім чынам робіцца ўсё магчымае. Я бачу, як афіцыйна заяўляюць кіраўнікі таго ж Гродна-Азоту о падвышэнні заробкаў, нягледзячы на тое, што той ж кампанія Гродна-Азота аказалася пад санкцыямі. І так разумеюць, што валюту зарабляюць добра рабочыя Беларуськалі, і ўлады будуць рабіць усё для таго, каб не дапусціць нейкіх стыхійных такіх праблем. Якія былі год таму, каб не дапусціць паўтору незадаволення рабочых. Толькі апошняе пытанне. Ці не ёсць так, што гэты рост экспарту прыкладна на траціну, ён адбываецца з-за нізкай базы папярэдняга года? Не, безумоўна, гэта відавочна, конечно ж. Тым не менш, факт ёсць факт. У гэтым годзе, конечно ж, беларуская эканоміка адчувальна лепш сябе выглядае, дзякуючы гэтай кан'юнктуры сёння відавочна. І у сувязі з тым, што, як прагназуецца, што сусветная эканоміка і далей будзе ажыўляцца, вось і расці, то гэта кан'юнктура таксама будзе больш лепшай. Вось. Але ж у любым выпадку гэтыя санкцыі Злучаных Штатаў Амерыкі, якія аб'яўлены, яны больш сур'ёзныя, вельмі істотныя. А Злучаныя Штаты Амерыкі адзін, па валютнай выручцы гэта трэці партнёр БКК. Вось па фізічных аб'ёмах, здаецца, чацвёрты. Вось гэта даволі істотныя аб'ёмы. Вось, і куды, на якія рынкі размясціць гэтыя аб'ёмы, бо санкцыі США гэта поўная забарона паставак беларускіх калійных вугнаенняў ў Злучаныя Штаты. Вось як размеркаваць гэты аб'ём і захаваць пры гэтым нейкую эфектыўнасць вялікую, гэта вельмі складана, тым больш, калі сапраўды Літва ўжо ў бліжэйшы час забароніць транзіт беларускіх калійных вугнаенняў праз Клайпецкі, самы эфектыўны лагістычны маршрут для беларускай калійнай кампаніі. Так, абяцаюць гэта зрабіць ужо ад снежня, маўляў, адразу, як толькі ўвойдуць у МОЗ, пачнуць дзеяць, власна, амерыканскія санкцыі. Дзякую вам вялікі за размову. Всего доброго. Як і папярэджваў міністр замежных спраў Владзімір Макі, адказаць на санкцыі Беларусь можа толькі адным – рэпрэсіямі супраць, цытата, любімай забаўкі захаду грамадзянскай супольнасці. Такое адчуванне, што гэта захаду трэба актыўная грамадзянская супольнасць у нашай краіне. Уласна, грамадзянская супольнасць, грамадзянскія ініцыятывы ратавалі медыкаў падчас першай хвалі пандэміі летась. Уласна, сёння мы маем праблему з уцекачамі, і менавіта грамадзянская супольнасць была адзінай, кто займаецца уцекачамі, которые апынуліся без большай дапамогі у Беларусі.
Сёння была пастаўлена кропка ў ліквідацыі унікальнай пляцоўкі ў горадні цэнтр гарадскога жыцця. Прычына, адна з выстаўленых карцінаў мастака Алеся Пушкіна яшчэ ў сакавіку была прызнаная экстрэмісткай. Павел Мажэйка, дырэктар цэнтру, сёння, згодна з рашэннем суда, занёс у выканкам дакументы аб ліквідацыі пляцоўкі, і ён з намі на сувязі. Павел, прывітанне. Прывітанне. Тэхнічныя справы ты ліквідаваў, так сказать, цэнтр канчаткова, але што адбываецца далей? Якога адказу ты чакаеш вось ад дзяржаўных, ад гарадскіх структураў? Па шчырасці, сёння я занёс дакументы ў гарвыканкам, і я не ведаю, што чакаць. І такое ўражанне у мяне было ад кантакта з чыноўнікамі, што яны нават адкрыта казалі гэта, што как бы не так часта, а фактычна ўпершыню за 27 гадоў ліквідуюць вось па такіх гэтых самых прычынах грамадска-культурніцкую установу. Вось. Таму я не ведаю, ці павінна мне даць нейкі дакумент, ці што, но прынамсі все, што трэба ад мяне, каб арганізацыя выканаць рашэнне суда, я зрабіў. Што могу сказаць? Ну, што страціў горад, як бы это гучна не гучала, гэта як мінімум дзесяткі, а можа быць сотні таких імпрэз культурніцкіх, якія робяцца не з-пад палкі, не дзеля галачкі, а менавіта таму, што адчувальная колькасць гарадзенцаў хоча і рабіла гэта, і можа развіваць і культуру як сваю лакальную, таксама і беларускую, таксама знаёміцца з дасягненнямі, знаёміцца з творчасцю. Давай паспрабуем патлумачыць, што такое цэнтр гарадскога жыцця. Дай некалькі прыкладаў самых значных, на твою думку, такіх ініцыятываў, імпрэзаў, которые адбываліся на пляцоўцы. Скажу так, што мы існавалі з 16-го года, 5 гадоў, фактычна не паспелі адзначыць. І з самых такіх апошніх, якімі я асабіста і людзі, якія стваралі цэнтр, ганарымся, гэта гісторыя з нашымі акторамі гарадзенскіх тэатраў, якія у верасні, у жніўні, у верасні гэтага года, якія выказалі свой пратэст, сваё незадавальненне, абурэнне вынікамі выбараў, плюс вось гэтым гвалтам, які рабілі сілавікі на вуліцах. Гэтыя людзі былі пазбаўлены магчымасці ставіць і паказваць гледачу спектаклі. І мы прадставілі сваю пляцоўку, разам арганізоўвалі, разам стваралі ўмовы для таго, каб іх творчасць дайшла да гарадзенцаў. Гэта сапраўды была такая падзея ў горадзе, таму што некалькі соцень людзей прыйшлі, каб і пабачыць, і падтрымаць актораў, падтрымаць тых людзей, хто не пабаяўся сказаць слова пратэсту ў сённяшніх умовах. А наогул, я не ведаю, больш за сотню выставаў і фота майстроў, і мастакоў, таксама як і гарадзенцаў, так і беларусаў, так і замежных. Гэта было фестываль інтэлектуальнай кнігі «Прастора», з такіх таксама важных рэчаў, плюс розныя ініцыятывы кшталту «Гродна-медыа-рум», который дапамагаў все ж таки такой медыапісьменнасці, якая вельмі важна у наш час тотальнага кантролю над інфармацыяй і фэйкаў. Так што мы таксама працавалі як такая структура, якая месца, дакладней, якое дазваляе людзям, якія маюць нейкія супольныя інтарэсы, супольную актыўнасць, проста прыйсці і свабодна гэта зрабіць абсалютна безаплатна, в хорошых умовах, з тэхнічным абсталяваннем. Гэта вельмі важна, таму што мы ведаем, мы гэта адсочваем, што вельмі шмат людзям мы в нейкім сэнсе, і ініцыятывам таксама в нейкім сэнсе мы далі такі добры штуршок для развіцця, для прэзентацыі сваёй творчасці. Глядзі, у гэтыя дні ДФР з Мін'юстам спражваюць цэнтр «Трэці сектар». Ты выдатна ведаеш, чым такія праверкі сканчваюцца. Гродна Лайв, партал вось-вось рыхтуецца ўжо да ліквідацыі. Так скончылася ліквідацыя цэнтру гарадскога жыцця. Ці ты бачыш
некія спробы з або лаяльных да ўладаў, або з нейкіх дзяржаўных структураў замяніць, так, штосьці паставіць на месца этого цэнтру гарадскога жыцця, на месцы такой грамадзянскай супольнасці, ініцыятывы грамадзянскай супольнасці, которая знішчаецца цяпер. Видите, что я разумею, что, по-перше, спробаў таких я не бачу. Я думаю, что зараз, конечно, всех этой структуры збольшого скіраваныя на, что называется, на этим маханнем кожны сваёй як бы ступені, или маханнем дубинкой для того, как как бы люди, которые еще готовые проявлять активность, как они просто их, я не веду, вбить в асфальт, вот, тому им не до стваральной працы раз, а по-другое, это все ж таки такая галина сфера, где без свободы, без такой творчести, без полета думки, без цензуры, что называется, ты не в стане нічога зорганізувати. Ми бачимо, як робяться різні в регіонах, особливо різні так звані там, не веду, дні городов, ці там кірмаші, ці нешта ще, якое фактично виглядає як, знову ж, шашличниця така з алкоголем і з досить слабочними некими мероприємствами. Так що тут замінити ні в якому разі не отримається. Но мене що якби радує вот якби в контактах з этими людьми, которые сьогодні отказаны за знищення такой свободной культуры в городе, то, что яны все ж таки разумеют ненормальность гэтай ситуации, яны хотели бы вертання, ну, может быть, нават вертання того, что было раней, калі все ж таки гэты дух такой пэўнай свободы, нават за часоў вот Лукашэнкі до 2020 года, ён все ж таки пробивался тут у городе. Вось. И яны бы хотели гэтых змен до нормальности. Іншае пытанне, чаму яны все ж таки робяць тое, что им загадывают зверху. Пакуль я адказу гэтага не маю, разумею, что тут есть и страх, и не ведаю, и жаданне адседзецца. Калі казаць пра гэтых чыноўнікаў, пра которых ты распавядаеш, што хацелі бы вярнуць як было, ці гэта тое, пра што казаў калісьці Лукашенко, маўляў, перагарнуць старонку, думаеш, такое магчыма, і вярнуцца ось да жнівеньскіх часоў, каб было? Маю на увазе то, што іх сёння прымушаюць гэтых чыноўнікаў, гэтых следчых і так далей, тых людзей нібыта ад аховы правапарадка, іх сёння прымушаюць рабіць нават не тое, што не по законе, тому что за гэтыя месяцы яны, як мы бачым, эти законы все падтусоўваюць под свае патрэбы, іх хутчэй сёння прымушаюць рабіць тое, што не згодна з нейкімі чалавечымі правіламі, з іх мараллю, зноў жа. І чаму яны, то есть яны, конечно, унутрана гэта іх абурае, яны спрабуюць это, ну, як прынамсі в сабе з гэтым пратэставаць, але знешне гэта не праяўляецца. І тут я кажу пытанне, ці гэта страх, ці гэта штосьці яшчэ, ці гэта просто, ну, як бы пэўны фаталізм, разуменне таго, што аяка, што рабіць і ці можна нешта зрабіць. Што б гэта ні было, але загады выконваюцца, ну і, на жаль, бачым, што даволі спраўна. Спадзяюся, што ж такі, хоць без цэнтру, але гарадское жыццё ў маёй каханай горадні будзе жыць надалей. Дзякуй вялікі, Павел, за размову. Незважаючы на ўсе экстрэмісцкія статусы і рэпрэсіі, Белсат працягвае працаваць, інфармацыю не задушыць, уласна, кароткі агляд галоўных навінаў дня ад Алеся Пуцілы вашай увазе. Прэміі нямецкага фонду Цайта з Гамбургу і нарвежскага імя Фрыта Орда, якія звычайна прысуджаюць журналістам з розных краінаў свету, сёлета ў выглядзе выключэння цалкам уручылі прадстаўнікам беларускіх сродкаў масавай інфармацыі. Мы прысуджаем гэтыя прэміі ў знак прызнання беспрэцэдэнтных намаганняў і мужнасці беларусаў на працягу ўсяго драматычнага году за іх працу ва ўмовах дыктатуры. Лаўрэатамі сталі журналісткі Белсату Катерина Андреева і Дар'я Чульцова, Катерина Барасевіч з Тутбай і параненая гумовая кулею Наталья Лубнёўская з нашай Нівы, уласна партал Тутбай і Беларуская асацыяцыя журналістаў. Былы амбасадар Беларусі ў Славатчыне, былы старшыня віртуальнай лічбавай пляцоўкі для выбараў дэпутатаў і дэлегатаў ад народу Сход, створанай у лютым Ігор Ляшчэня, застаецца ў ізалятары часовага ўтрымання на Акрэсціна. Памочнік Лукашэнкі ў замежна-эканамічных пытаннях у 2002-2006 годах, ён быў затрыманы напярэдадні пасля ператрусу ў ягонай кватэры. Сёння ж раніцою быў затрыманы іншы дэлегат Сходу Андрэй Дзмітрыеў, былы кандыдат у прэзідэнты і сустаршыня грамадскай арганізацыі «Гавары праўду», чалец аргкамітэту нашай партіі.
Услед за Літвою блізкаўсходніх мігрантаў з тэрыторыі Беларусі перастала прымаць і суседняя Латвія. За некалькі дзён беларуска-латвійскую мяжу перасеклі каля 300 чалавек. У сувязі з гэтым уведзенае надзвычайнае становішча на ўсходзе краіны ў раёнах, што мяжуюць з Беларуссю. Акрамя таго, Латвія таксама вырашыла пабудаваць плот. За першыя сотні пасля ўвядзення надзвычайнага становішча, якое будзе дзейнічаць ад 10 жніўня до 10 лістапада, у краіну не пусцілі 91 чалавека. Падчас галасавання ў Сейме наконт надзвычайнай сітуацыі ніхто з дэпутатаў не прагаласаваў супраць і не ўстрымаўся. Год таму, у ноч на 12 жніўня, у рэанімацыі гомельскай лякарні памёр 25гадовы Александр Вихор, які моцна збітым быў дастаўлены з ізалятару часовага ўтрымання. Пасля затрымання і жорсткіх пабояў спачатку ў спартовай зале чыгуначнага РУС Гомля, а затым этапавання ў СІЗА, пасля якога хлопцы перавезлі ў псіхіятрычную лякарню, ён заставаўся практычна ў коме. У рэанімацыі туберкулёзнай бальніцы Вихору дыягнаставалі закрытую чэрапна-мазгавую траўму і кому 3-й ступені. Згодна з афіцыйнай версіяй, Александр Вихор памёр ад раптоўнага абвастрэння захворванняў сардэчна-сасудзістай сістэмы. Рэгіянальнае ўпраўленне следчага камітэту адмовіла ў завядзенні крымінальнай справы. Роўна год таму, 12 жніўня летась, 250 жанчынаў выйшлі на камароўку ў белых сукенках з кветкамі і чырвонымі стужкамі. Потым да іх далучыліся сотні тысяч людзей у мірным пратэсце па ўсёй краіне. Пратэст беларусаў дагэтуль застаецца мірным. Прыгадаем, як гэта было. Нас убивают, мы не знаем, кто нас убивает, кто нас лупит, кто убивает наших детей. Все эти, то, что происходит, это ненормально. Трудно говорить, я 3 дня плачу от бессилия, от собственного бессилия. Нас унизили, растоптали. У меня включился интернет впервые за несколько дней, и я увидела, что собираются девушки в белой одежде у Якуба Колоса, и я решила быстро туда поехать. Я пришла, потому что я увидела, как убивают наших детей. Я этого не хочу. Мы хотим просто перемен, мы хотим справедливости, и мы хотим, чтобы наши мужчины возвращались домой. Просто не могу больше смотреть на эту несправедливость, на эту ложь. Я хотела бы у всей молодежи попросить прощения за то, что мы столько лет терпели, наверное, спали. Наверное, это была вот такая спячка по накатанной. А молодежь подняла нас с диванов. Смотрите, как вам? Я проплаченная, на ваш взгляд? Про что такое документ? Орден матери. Ну так что? То есть я проплаченная, на ваш взгляд. Взрослая женщина, у которой 5 детей, я проплаченная. А можете в глаза мне посмотреть? Уласна, з адной з удзельніц гэтага жаночага маршу роўна год таму Веранікай Квяткоўскай, которая сёння ладзіць дабрачынную акцыю ў Вільні, і паразмаўляем. У нас зараз шмат будзе гадавінаў. Так, была гадавіна, натуральна, выбараў, гадавіна першай, на жаль, смерці. А адна з таксама вельмі важных — гэта гадавіна першых жаночых маршаў, якія прыпынілі, прынамсі, адкрыты гвалт на беларускіх вуліцах. Вы былі сярод тых жанчын, што першымі выйшлі ў сталіцы. Скажыце, як вы прынялі гэта рашэнне, што вас падштурхнула тое, каб выйсці вось у гэтыя дні няспыннага гвалту з боку силовиков? На самом деле меня не было в стране во время выборов, так просто получилось. Я вернулась в Минск 11 августа, я очень переживала за родных, близких, которые были в Минске, потому что я не могла с ними связаться. И когда я приехала, я, конечно же, сразу первое для меня было решение – это пойти, помогать, вступить в это протестное движение, сделать хоть что-нибудь. И когда я начала у всех расспрашивать, все говорят, ну все закончилось, всех разогнали, ничего не будет.
Вот. Но уже утром 12 августа я узнала, что будет проходить акция, что собираются девушки. Нас вначале включили в один чат, потом сказали, что там с ним что-то не так, в другой переключили. Я пошла просто потому, что это было единственное, куда приглашали в тот день. И, конечно, для меня это было решение однозначным – пойти, участвовать в акции, как бы страшно не было. Давайте паспрабуем прыгадаць гэты дзень. Ці вы ведалі, што адбывалася папярэднімі днямі на беларускіх вуліцах? Як, з якім настроем вы пайшлі туды? Што адбывалася год таму? Да, к сожалению, я это все наблюдала из-за рубежа. Я ничего не могла сделать, и это было еще больнее, потому что когда, наверное, ты можешь находиться, и когда ты видишь и понимаешь, что там твои друзья, что это твои все близкие. И когда я приехала, у меня даже среди близких многих задержали, и мы не знали, где они находятся. Их стали отпускать уже потом после, и это было страшно. Было страшно, и когда мы даже выходили, собирались в цепочку, на самом деле я никого не знала почти из тех девочек, которые были там. Возле меня в цепочке стояли 2 женщины в возрасте, и когда мы взялись за руки, я понимала, что вот нервное такое состояние, и нам было страшно, не только у меня. А также мы держались, я понимала, что этот вот... дрожь, она пробирала всю нашу цепочку. Но был очень интересный момент. Вышла девочка, очень молоденькая, лет 20. Она стала напротив нас и сказала: девочки, открываем свои сердца и посылаем любовь в небо. И это было что-то вот такое, когда я понимаю, что все мы успокоились, мы открыли действительно сердца, мы посмотрели в небо. Может, это был какой-то знак свыше, и когда после вот нашей этой акции, я когда увидела, что по городу просто как грибы стали расти эти акции, появляться там, все девушки с цветами, это было очень красиво. Цяпер, калі вось больш за год мінула ад выбараў, так, рэпрэсіі ніколькі не зменшыліся. Шмат хто, ведаеце, пазнейшая думка заўсёды лепшая, што, маўляў, вось мірныя пратэсты, не трэба было мірна, але ніхто не можа сказаць, як трэба было. На ваше меркаванне, гэта тое, што беларускія пратэсты былі выключна мірнымі, гэта добра ці ўсё ж такі гэта памылка нейкая? Были такие моменты, возникали у меня, да, что лучше бы мы, конечно, отошли от мирных протестов и сделали бы более что-то радикальное. Но когда я начинаю думать, что было бы много жертв, да, их и сейчас очень много, и сейчас издеваются в тюрьмах, и, может быть, их было бы меньше, если бы это произошло как-то молниеносно. Но то, что происходит сейчас, где-то начинаешься сомневаться. Но все равно, мне кажется, добро должно победить. Может, это сказочно, может, это как-то глупо и наивно, но агрессия порождает агрессию. Да, сейчас белорусы страдают. Да, нам тяжело и за рубежом, но особенно тяжело всем тем, кто сейчас находится в заключении. Но я думаю, что все равно все закончится хорошо. Я больше чем уверена. Да 2020 года ці вы цікавіліся палітыкай, ці вы неяк удзельнічалі ў якім заўгодна апазіцыйным руху? Вы знаете, если говорить честно и откровенно, то нет. Я не то что была аполитична, я работала, занималась своей деятельностью, возглавляла одну из отраслей нашей, скажем так, нашей республики. И я работала с госструктурами, я была членом секторального совета Министерства антимонопольного регулирования. Я очень много занималась и делала, скажем так, для своей страны в рамках того, чтобы она развивалась. И у меня, были, конечно, какие-то вот такие свои взгляды, но я абсолютно не была приверженцем там каких-то вот смены власти и еще чего-то либо.
У меня перевернуло мое сознание это то, когда как поступили с моим народом, то, как поступили с людьми, и это перевернуло мое сознание абсолютно полностью. А вось цяпер, калі мінуў год, ці можаце вы сказаць, як вы змяніліся за гэты час? Ці вы іншы чалавек, чым вось гэты год, чым да выбараў, так? Год таму? Да. Я раньше не плакала, вообще никогда не плакала, я не помню, когда я плакала. А как раз-таки после всего произошедшего меня очень буквально все, что происходит в Беларуси, практически каждый день вызывает у меня слезы, горечь. И в тот же момент я понимаю, все равно стала сильнее. Я могу открыто говорить, заявлять, и я буду идти дальше. Наверное, этого раньше во мне столько не было. То есть эмоции, они просто стали более глубокие и более сильные в тот же момент. Ну вот это вот мой такой переломный момент моего характера, моей личности. Гэтыя пратэсты, вось, уласна, 12 жніўня пачынаючы, ды сама рэвалюцыя шмат у чым і называецца, і можна лічыць такой феміністычнай у вялікай ступені. На ваше меркаванне, чому менавіта жанчыны сталі рухавіком гэтага імкнення да пераменаў? Вы знаете, я и сейчас смотрю, что как происходит, и здесь, в Вильнюсе, очень много женщин вовлечены, причем очень яро вовлечены в процесс. Они делают, творят. Абсолютно вот когда делаешь какое-то мероприятие, женщины вовлекаются почему-то больше. Я не знаю почему. И, может, это женщины вышли, потому что и Мария Колесникова, и Светлана, и Вероника Цепкало, они задали, наверное, вот этот вот женский протест. Они показали себя лидерами, и другие женщины просто уже, наверное, их примером поняли, что можно не бояться, можно идти и делать. Я бы не назвала наших мужчин слабыми и нерешительными. Нет, так нельзя ни делать, ни говорить. У нас очень хорошие мужчины. Но был яркий пример. Мне кажется, вот это повлияло на ход всей дальнейшей истории. Из-за яркого примера нашей великой героической троицы. Ведаю, што вы сёння ладзіце акцыю да гадавіны таксама ў Вільні. Распавядзіце, калі ласка, пра настроі у літоўскай дыяспары, так? Ці людзі не расчараваліся? Як людзі ўспрымаюць тое, што адбываецца ў нашай краіне цяпер? То, что отбывается в нашей краине теперь, конечно, люди более пессимистически сейчас смотрят на процессы, которые происходят в Беларуси. Вера остается в людях, но нет той искры, нет той надежды, когда мы каждый раз ждали. Вот январь, вот март, вот еще какие-то даты. Сейчас нету этой даты. И это немножко расстраивает. Но в то же самое время акция, которую мы делаем сейчас, это масштабная акция. Это акция, к которой мы готовились 2 месяца. Отшивалась коллекция одежды, специально приуроченная к этому дню в Беларуси. Другая коллекция изготавливалась здесь, в Вильнюсе, творческими белорусами. И мы готовились. И у нас собралась очень большая команда. Это порядка 50 человек, которые участвуют в организации даже самого процесса. И это замечательно. Мы опять вот вокруг нашей идеи, мы все равно все объединяемся, и мы все равно будем идти к общей цели. Кто как может. Если я умею организовывать мероприятия, я занимаюсь организацией мероприятий. Девочки умеют рисовать, они разрисовывают, принты на платьях делают. Девочки умеют шить, они делают коллекции. И я думаю, что не давая развалиться нам ни здесь, ни там, а поддерживая друг друга, потому что акция у нас приурочена, мы все равно будем, вот эта благотворительная акция, где мы вложили свои силы и все остальное, она будет приурочена на то, чтобы собрать деньги в помощь семьям политзаключенным, чтобы собрать детей в школы и в садики.
Сёння каля десятка жанчын, прынамсі з таго, што вядома на гэты момант, як мы размаўляем, у Менску таксама выйшлі ў белым у стужках, што праўда так практычна па-партызанску, патаемна. Спадзяюся толькі, што ў будучы не толькі такія акцыі, як збор грошай на палітвязняў, але і не будуць патрэбны, але і страху не толькі ў жанчын, але і ўсіх беларусаў выходзіць на ўласныя вуліцы не будзе, між іншым, дзякуючы і вашай працы, вашай дзейнасці. Дзякую вам вялікі за размову. Спасибо. Цяжка, вельмі цяжка прыгадваць падзеі ўсяго гэтага неверагодна складанага для нашай краіны году. З панядзелкавага стендапу Лукашэнкі стала зразумела, што ўлады саступаць не збіраюцца, але з кожным забітым, з кожным несправядлівым, абсурдным прысувам і страх ад іх ва ўладаў меней не становіцца. І задача кожнага, хто хоча жыць у лепшай краіне, зберагчы цяпер сябе, каб збудаваць дзяржаву, якой нікому не трэба будзе баяцца. Гаспадарства, дзякую, што былі сёння з намі. Для вас працаваў Всевалад Шлыкаў і заставайцеся з Белсатам.